Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Выбарчая кампанія сёлета багата на сюрпрызы. Так, мітынгі Святланы Ціхановскай і альтэрнатыўнага аб'яднанага штаба па ўсёй краіне збіраюць тысячы людзей. А сілавікі затрымліваюць баевікоў прыватнай ваеннай кампаніі Вагнера, якія прыехалі нібыта ў Беларусь для того, каб дэстабілізаваць сітуацыю падчас выбараў. Па ўсёй краіне адначасова адбываюцца шматлікія затрыманні актывістаў. Спіс можна працягваць. Тое, у якой атмасферы адбываюцца выбары, чаго ад іх чакаць, пра ўнутраныя і знешнія пагрозы мы сёння і пагаворым з маім госцем у студыі, а гэта паліттэхнолаг, палітычны аглядальнік Александр Фядута. Добрый дзень, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер, добрый день, слухачы Еўрарадыё. На жаль, з мяне атрымаецца вось такі цень палітаглядальніка, але гэта значыцца, што пэўныя ценевыя бакі таго, што адбываецца, я таксама мушу асвятляць. Ну, на гэта ўвесь і спадзеў. Спадар Александр, зараз шмат гавораць пра тое, што адбываецца, вось гэтыя шматтысячныя мітынгі аб'яднанага штаба Святланы Ціхановскай, гэта прыкмета таго, што беларускае грамадства абудзілася. Але калі глядзець ўсё ж такі на тысячы людзей, дзесяткі тысяч, можа быць, на Бангалоры, але ці сведчанне гэта, што сапраўды вот ўсё беларускае грамадства абудзілася, і вот гледзячы на гэтыя тысячы можна сапраўды разважаць пра нейкую верагоднасць электаральнай перамогі там Цапкалы ці аб'яднанага штаба падчас выбарчай кампаніі. Я могу сказать только одно. Трэба глядзець не на лічбы тых, хто прыходзіць на мітынгі, але на лічбы тых, хто пойдзе з сённяшняга дня галасаваць на дэтэрміновым галасаванні. Вось гэта сапраўды будзе паказанне. Калі адбудзецца так, што галасаваць прыйдуць не 30%, як заўжды, а 5-6%, ну гэта сапраўды электаральная перамога. Але шмат жа ж ўсё ж такі такіх людзей, якія, ну, як звычайна на папярэдніх выбарах, ну, ідуць па просьбе. Гэта там пэўныя там студэнты, можа быць, бюджэтнікі, там сілавікі якія-небудзь. І тут ніякімі, я так разумею, ну, заклікамі да пераменаў, да грамадскай нейкай там актыўнасці і пазіцыі тут асабліва для іх нельга апеляваць. Ну, что значит нельзя? Яны что, не громадяне? У іх что, нема права выбору? Ёсць право выбору, але яны ідуць галасаваць датэрмінова. Увогуле, вось гэтая сітуацыя з затрыманнем вагнераўцаў так званых, асабіста вы як успрынялі гэтую сітуацыю? Бо я чую размовы з аднаго боку пра тое, што вот гэта такія паліттэхналогіі, такая вось гульня на карысць штаба Лукашэнкі з аднаго боку, з другого боку, што да, сапраўды яны тут вот ехалі з нейкімі мэтамі, наколькі там яны былі дэстабілізацыйныя ці не, іншае пытанне, але вось вы асабіста як это ўсё успрынялі? Ну, я шчыра паведаміў у сваёй калонцы на сайце Белсату, што з майго пункту гледжання мы маем справу сапраўды з палітычнымі тэхналогіямі, таму што вагнераўцы хутчэй за ўсё выкарыстоўвалі Беларусі як кропку транзітную, далей яны мусілі кудысьці яшчэ ехаць, куды мы ніколі не даведаемся насамрэч, таму што ну, разумеете, вайсковые и специальные операции, такие операции, где громадскости не завжди докладывают, куды и кто едет. Вось. А калі яны сапраўды выкарыстоўвалі Беларусі транзітную кропку, ну гэта значыцца, што беларускае кіраўніцтва ў данным выпадку парушыла пэўныя дамоўленасці з расійскім бокам. І вось гэта тое, што расійскі бок ніколі не прабачыць. Як не прабачыць ён і таго, што беларускі МЗС аддаў афіцыйны спіс затрыманых украінскаму МЗСу.
Бо што б там і хто не казаў, усе разумеюць, што Расія і Украіна знаходзяцца ў стане такой гібриднай вайны. І калі твой найбліжэйшы спаплечнік, хаўруснік, саюзнік, называць яго як жадаеце, аддае такія дакументы, ну, няхай яны вісяць у інтэрнэце і ўсе ведаюць, пра каго ідзе размова, але аддае пэўныя дакументы афіцыйна боку, які знаходзіцца з табой у стане неаб'яўленай вайны, ну, гэта ўжо, прабачце, здрада. І я думаю, што зараз Александр Григорович вельмі шкадуе, што ён пагадзіўся з прапановамі пэўных беларускіх сілавікоў, бо да яго мусіла дайсці, што насамрэч адбылося. І зараз што вы там не кажыце, што яны збіраліся там нешта рабіць на тэрыторыі Беларусі, што яшчэ 200 чалавек ходзяць, гэтых вагнераўцаў страшэнных, ходзяць па Беларусі і пагражаюць жыццю беларускага прэзідэнта. Нічога гэтага насамрэч няма. Мяжа з Расіяй адчыненая, хадзі хто хочаш, рабі што хочаш. Вось расійскі амбасадар не атрымаў ноту, наколькі я ведаю, да? І беларускі амбасадар у Маскве не паехаў на Смаленскую плошчу, каб у спадара Лаўрова атрымаць інфармацыю пра то, што насамрэч адбываецца. Гэта ўсё сведчыць пра тое, што ўсе ведаюць. Але вы на пачатку сказалі, што ўсё ж таки Лукашэнку наўрад ці вось такое выкарыстанне грамадзян Расіі не прабачаць. А у чым гэта можа выразіцца? Ну, я не ведаю, чым гэта можа выразіцца. Хутчэй за ўсё пасля выбараў будзе нешта вырашацца, да? Бо калі вы пабачыце, зараз Лукашенко займаецца тым, што ён тлумачыць Расіі сваю пазіцыю па цэламу шэрагу пытанняў. Напрыклад, ягоная сустрэча са спадарняй Ермаковай, якая часова так званы кіруе Белгазпромбанкам, гэта таксама спроба растлумачыць Расіі, што ўсё добра, што ваша ўласнасць на тэрыторыі Беларусі, яна захоўваецца. Калі жадае Газпром, хай прыязджаюць, лічаць гэтыя грошы. Усё на месцы. Не крыўдуйце, хлопцы. Да? Вось. Тое ж самае зараз адбываецца і з гэтымі вагнераўцамі, якія тое, што яны тлумачаць, вельмі смешна, але нічога іншага яны сказаць не могуць. Там паехалі глядзець шпіль Сафіі, ну гэта як гэтыя два хлопцы, якія нібыта патравілі былога супрацоўніка расійскіх спецслужбаў, вось, і ездзілі глядзець таксама нейкі шпіль. Ну вось усе ўсё ведаюць і ўсё тлумачаць. Адзін адно. Але я так разумею, што зараз неяк, ну як кажуць, здаць назад беларускаму боку ў гэтым пытанні будзе дастаткова складана, тым больш, што ўжо паведамілі пра тое, што нібыта яны, гэтыя баевікі, прыехалі сюда ледзь не па замове Ціхановскага і Статкевіча, ўжо там нейкія абвінавачванні, размова ідзе, і зараз вот как-то адкруціць усё, як это можна зрабіць? А я не ведаю, як гэта можна зрабіць, хай гэта робіць спадар Вакульчык, які хутчэй за ўсё мае да гэтага пэўныя адносіны. Да? Вось. Я магу сказаць, што б я зрабіў, калі б я знаходзіўся на расійскім боку. Да? Я б усё зараз занатоўваў. Я б занатоўваў, хто і што кажа. І далей я б пасля выбараў ужо, калі б Лукашенко перамог, я б чакаў, што ўсе тыя людзі, не Лукашенко адзін ад імя ўсіх, а ўсе тыя людзі, якія нешта казалі, пачалі б абвяргаць самі сябе і прасіць прабачэння ў расійскага боку. Пасля гэтага беларускі бок атрымаў бы ноту, дзе было пазначана, што расійскі бок патрабуе адстаўкі усіх тых людзей, якія вось так перашкаджаюць беларуска-расійскаму супрацоўніцтву ў ваенна-палітычнай сферы. Вось. Я думаю, што гэта можа быць
зроблена. Пачакаем. Дарэчы, вось Міхал Літвін пытаецца у вас, у нас, які кошт для Беларусі будуць мець гэтыя вагнераўцы і спектакль з імі. Дарэчы, на мінулым тыдні напрыканцы вось у мяне ў эфіры быў Кірыл Коктыш, дацэнт кафедры палітычнай тэорыі МГИМО, які сказаў таксама, што Пуцін ўсё гэта запомніць і пасля выбараў ужо выставіць рахунак. Але які гэта можа быць рахунак, там вяртанне да 31-й карты гэтай мапы дарожнай ці яшчэ што-небудзь? Вот ваше меркаванне, які кошт можа мець? Мы ведаем, які кошт гэта будзе мець. Это будзе мець кошт у выглядзе дальнейшага непралангавання крэдытаў па будоўлі астравецкай атамнай электрастанцыі. Вось гэта найвялікшы будзе удар, які можа нанесці Кремль, з майго пункту. Хутчэй за ўсё так будзе зроблена. Яшчэ адзін момант гэтага вагнераўскага, так бы мовіць, пытання. Гэта, вот вы на пачатку размовы узгадалі пра тое, што беларускі бок афіцыйна перадаў украінскаму боку спіс затрыманых. Вядома, што вялікая колькасць гэтага спісу ўнесена у базу міратворца. Ваявалі на баку так званых ДНР, ЛНР. Праўда, генпракуратура наша кажа, што пакуль яшчэ ад украінскіх калег яны не атрымалі там патрабаванне аб перадачы ім гэтых вось затрыманых вагнераўцаў, але калі дылема паўстане, вот як тут вот быць, перадаваць, не перадаваць, калі гэта ўсё ж такі паліттэхналогіі, але ані сапраўды вось рэальнае затрыманне нейкіх вот баевікоў, якія нешта прыехалі тут парушаць у Беларусі? Перадача вагнераўцаў – гэта пачатак гібриднай вайны з расійскім бокам. Гэта, прабачце, гэта пытанне свабоды грамадзян Расійскай Федэрацыі на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь. Што можа зрабіць расійскі бок у гэтым выпадку? Ну, я думаю, што штурмаваць палац Аміна, як гэта зрабіў савецкі спецназ у свой час Кабуле, хутчэй за ўсё не будуць, але ж мы можам атрымаць у адказ затрымання шэрагу беларускіх грамадзян на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі. Прабачце, яны знойдуць, што зрабіць у адказ. І гэта будзе вельмі непрыемна. Таму што гастарбайтараў беларускіх зараз на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі не так ужо і шмат, а дыпламаты засталіся. Вернемся да нашых беларускіх рэаліяў і выбараў. Зараз ўжо пачынаецца это датэрміновае галасаванне з назіральнікамі на выбарах, як вядома, вялікая праблема з незалежнымі назіральнікамі. Нават вон прыдумалі, што адна сценка кабінкі не будзе завешвацца, відаць, для того, каб людзі не маглі фатаграфаваць свой бюлетэнь і там выкладаць на эту платформу голас. Скажіть, вот на вашу думку, ўсё ж таки, як чалавека дасведчанага, як лепш зараз дзейнічаць у гэтай сітуацыі як альтэрнатыўным кандыдатам, так і іх штабам, так і звычайным беларусам, якія хацелі б, каб іх голас быў рэальна залічаны за таго, за кого яны прагаласавалі? Дзейнічаць па закону. Няма забароны фатаграфаваць уласны бюлетэнь і выкладваць туды, куды ты яго хочаш. Гэта не супярэчыць закону. А калі гэта не супярэчыць закону, прабачце, я маю права рабіць з ім усё, што хачу. Вось. І калі мы кажам, што беларускае грамадства прачнулася, будзілася, вось, што дзекабрысты абудзілі Герцена, а жонка Герцена пашла на брыкаду, ну, прабачце, тут нічога не зробіш. А калі ты не баішся, і калі ты ідзеш до конца, ты сфотаграфуеш свой бюлетэнь і сапраўды дашлеш на гэту платформу.
Можна, канешне, так вот прыгожы мем про Сашу 3% і гэтак далей, але ўсё ж таки, на ваш погляд, рэальная, можна казаць, ну, пра больш-менш рэальна, я разумею, што сацыялагічных нейкіх такіх вартых даверу нейкіх апытанняў і дадзеных няма, але ўсё ж таки, ці можна казаць, што да, вот, глядзіце, грамадства абурылася, а тут вот 3%, і вот давайте усе будзем рабіць усё магчымае. Гэтыя 3%, гэта мем, наколькі вось ўсё ж таки да яго сур'ёзна можна ставіцца? Ведаеце, калі ў мяне з жонкай добрыя адносіны, дык мой аўтарытэт у яе недзе 50%, да? Калі дрэнна, ну, 51%. Калі дрэнна, яна можа сказаць, што 3%. Але, прабачце, насамрэч я добра ведаю пра свой рэальны рэйтынг. Тое ж самае прэзідэнт і беларускае грамадства. Можна казаць, што адносіны дрэнныя і што ў яго 3% падтрымкі. Але якая насамрэч у яго падтрымка, гэта зноў-такі той працэнт, які пойдзе на дэтэрміновае галасаванне, плюс 5% тых, хто прыйдзе ў дзень галасавання. І калі у суме гэта будзе недзе калі 51%, ну, значыць, усё, ён перамог. Нам ось зараз падказваюць таксама нашыя гледачы, што на той же самай платформе «Голаса» на дадзены момант зарэгістравалася 670 тысяч чалавек. Гэта зусім мала. Але вот, ну, ўсё ж таки, я так разумею, што нават гэта платформа «Голас», гэта, ну, вот для сябе, каб мы вот ведалі, што вот нас столькі, наколькі яно ўвогуле гэтыя выкладзеныя там 670 мільён, можа быць, фота, яны будуць мець нейкае рэальнае значэнне для нейкае, я не ведаю, там, працягнення, абуджэння грамадства надалей, ну, ці ўвогуле для чаго-небудзь. Разумееце, жыццё працягваецца 10 жніўня. Да? Пасля жыццё будзе працягвацца 1 верасня, пасля 1 кастрычніка. І так да 31 снежня. Да? А пасля пачнецца Новы год, і ще будуть 13 дзён їх завжди святкаваць, і все будзе выдатна. А можна рабіць усё, што мы лічым мэтазгодным. Нельга рабіць памылак. І галоўнае з гэтых памылак гэта тое, што мы верым у неверагодныя лічбы. Тое, што мы малюем адсоткі, якіх няма у нашага апанента, і малюем тыя адсоткі, якіх няма ў нас. Таму тая лічба, якая ёсць зараз на платформе «Голас», это выдатная лічба. У нас ніколі не было так, каб 600-700 тысяч чалавек, дарослых людзей, у якіх ёсць права голаса, публічна паведамілі, што яны супраць гэтай улады. А ёсць яшчэ тыя, хто не паведамілі, таму што я, напрыклад, не ведаю, як зарэгістравацца на гэтай платформе. Да? Вось. І я яшчэ не ведаю, ці пайду я галасаваць наогул. А ёсць тыя, хто пайдуць галасаваць супраць яго, але таксама нічога не зарабілі, каб зарэгістравацца на платформе. І гэта таксама, як вы любіце казаць, пытаннечка, а насамрэч вялікае пытанне, якое стаіць перад беларускім грамадствам. Бо калі сапраўды зарэгіструецца 1 мільён альбо 2, я думаю, ўжо ўлада нічога не зможа зрабіць. Ой, прабачце, калі ласка. Нічога. Усё гэта, зараз я гук выключу, бо я ўсё ж таки на працы, мне тэлефануюць. Ну так. Спадар Александр, як вы лічыце? Я разумею, што как бы там спрабаваць залезці у галаву там да тых, хто прымае рашэнне дзесьці там на самым высокім узроўні, немагчыма, тым не менш, калі мы бачым вот нават гэтыя 670 тысяч, а магчыма нават і болей людзей, якія там будуць галасаваць не так, як хацелось бы ўладзе. Калі мы паглядзім, колькі людзей прыйдзе
6 жніўня на Бангалор, а арганізатары там заяўляюць пра жаданне сабраць больш нават, чым папярэдні раз, там 70 тысяч яшчэ неяк мяжа, як кажуць. На што можа пайсці улада, каб захавацца? Разумееце, зараз тая сітуацыя, калі яна не можа зрабіць уже нічога. Ну, яна сфальсифікуе тыя выборы, да? Вынікі выбораў. Ну, яна скажа, што вось мы выйгралі, а што пасля? Па-першае, яна сама добра ведае, колькі народу супраць яе. Яна настолькі ведае, што, прабачце, Лукашэнку руку трэба было бінтаваць не ад таго, што ён у валейбол гуляў, дарэчы, я не ведаю, калі гэта ён гуляў у валейбол, вось, а, напрыклад, катэтар пэўны яму ставілі, каб, але, як кажуць у народзе, капельніца, каб лекі ўводзіць. Такое таксама мажліва, да? І што бы ўлада зараз не рабіла, усё горш. Усё горш. Фальсифікуй, не фальсифікуй. Выводь ОМОН на вуліцы, не выводь. Яна нарабіла столькі памылак, колькі яна не рабіла ні ў одну з кампаній дагэтуль. Разумееце, вось, напрыклад, там сітуацыя, мы кажам спойлеры. Парабачце, калі б Лукашенко зарэгістраваў хаця б аднаго сапраўднага спойлера, які бы мог выступіць у выпадку чаго ягоным дублёрам, так, прабачце, зараз ён казаў бы, я не балатуюся, таму што народ супраць, а вось дзядзька добры, ён будзе працягваць мой курс. І насамрэч гэты дзядзька альбо цётачка атрымалі бы сапраўды электаральную перамогу. Такое было б цалкам мажліва. Але ён гэтага не зрабіў. Хаця яшчэ, наколькі мне казалі, яшчэ ў сакавіку і красавіку яму прапаноўвалі і такі варыянт. Ну і што вось зараз ён будзе рабіць? Сыдзе з дыстанцыі? А пасля шунтавання, калі пройдзе дыстанцыю до канца і там Ярмошына намалюе ўсё, што патрэбна, пасля шунтавання, як Ельцыну, не трэба будзе рабіць у 96-м годзе. Мы нічога не ведаем зараз пра гэтую ўладу, апроч аднаго. Яна слабая. Яна слабая, бо той электаральнай падтрымкі, якая была, колькі лічбаў не малюе, але на сапраўды няма. Ёсць пасіўны электарат, ёсць той электарат, які будзе з ёй зараз змагацца, пакуль яна не сыдзе. Мы вот заўсёды кажам пра тое, што Александр Лукашенко для яго самая галоўная ўлада, ён гэтую ўладу не аддасць, ну і гэтак далей, гэтак далей. Але калі вот паглядзець крыху глыбей, Александр Лукашенко ўсё зразумела, але ёсць жа ж дастаткова шмат людзей, якіх будучыня, дабрабыт і ўсё астатняе наўпрост залежыць ад таго, што з Александром Лукашенко. Там той же самы Віця Лукашенко, тыя яго сябры, якія маюць бізнес і гэтак далей. Вот нават калі Александр Рыгорович там скажа, там, ну, падыдзе да той мяжы, калі трэба казаць, я стаміўся, я сыходжу. А яны што адкажуць? Вот як, бо яны ж таксама губляюць вельмі шмат. І тут вот чаго можна чакаць? Ведаеце, можна згубіць шмат, а можна згубіць жыццё. І вось, калі гэтыя людзі сапраўды пра нешта думаюць, я думаю, яны зробяць усё, каб яго не згубіць. А чым далей гэта цягнецца, гэтая гісторыя, і чым далей нас палохаюць тым, што будуць вайскоўцы на вуліцах Менску, будуць страляць, а не толькі дубінкамі махаць. Чым далей гэта ідзе, тым больш верагодна, што мы прыходзім да нейкай крывавай развязкі, да, крывавага эпілогу. А гэта вось тое, чаго мне, напрыклад, не хацелася. Бо, як казаў мой настаўнік у палітыцы, адзін з тых, каго я паважаў і буду паважаць, Васіль Севастьянович Леонов, ён казаў, месца першага прэзідэнта Беларусі не на лаве падсудных, а ў гісторыі. І вось я б хацеў, каб месца Лукашэнкі было ў гісторыі. І якое будзе гэтае месца? Гэта іншае пытанне.
але гэта ўсё ж таки быў першы вольны выбар беларускага грамадства. Ну, безумоўна, да, але для гэтага не трэба нечага такога на развітанне, на заканчэнне нарабіць, што можа быць моцна перакрэсліць усе вот гэтыя астатнія тэзісы наконт таго, што першы і незалежную краіну захаваў і ўсё астатняе. А я не кажу, дарэчы, пра тое, што ён захаваў незалежную краіну. Вось гэтага я не кажу, таму давайте мне не прыпісваць таго, чаго я не кажу. А я і не А казаў. вось што першы, ну, прабачце, гэта гістарычны факт. Безумоўна. Спадар Александр, яшчэ адзін момант пра тое, ўсё ж такі, ці ёсць у гэтай выбарчай кампаніі, на ваш погляд, дзесьці там, я не ведаю, там, ці за штабамі там аб'яднанымі, ці за нейкімі іншымі кандыдатамі, вось гэтая, так бы, цень Москвы, назовем ее так, ці спрабуе ўдзельнічаць ўсё ж такі Москва, расійскія паліттэхнолагі, там, я не ведаю, хто яшчэ, і неякім чынам уплываць на нашыя выбары сёлета? Слушайте, у 2010 году, а мы с вами досить старые люди, ну вы меньше, я больше, але все ж таки, и добро памятаем 10-й год. Так у 10-м году спадару Трусову и спадару Миленкевичу тень Москвы бачилася нават за Владимиром Некляевым. А сёння пугают Бабарыкам, Цапкаловым, Тихановским. Глупство ўсё гэта. Да? Я цалкам пагаджаюся з той думкай, якую выказаў спадар Цапкал, што Расія зараз не робіць ставку ні на каго, не падтрымлівае ні аднаго з кандыдатаў, нават Лукашенко. І тое, што пра гэта сказаў і Дмітрый Медведев напярэдадні нашых выбараў у інтэрв'ю, дзе сказаў, вось выбары ў Беларусі, вось выбары ў Злучаных Штатах, каго народ выбере, з тым будзем працаваць. І насамрэч, я не ведаю, як у адносінах да Злучаных Штатаў, бо там стаўкі ўсё ж такі трошкі вышэйшыя. А ў адносінах Беларусі, ну дык прабачце. Расія разумее, што яна у наступны раз без усялякага каранавіруса зробіць тое, што зрабіла зараз з каранцінам, да? Скажа, беларускія гастарбайтары, давайте дадому до хаты, да? Вось поедуць яны дадому до хаты, атрымаем новага Тихановского. Андрей Казаченко пытается у вас ваше меркаванне. Ці можа зазбоіць на месцах сістэма падліку галасоў, калі галасы будуць лічыць старшыні камісіі, калі будзе рэальны перавес у 50% на участках. Ну, гэта з той жа самай вось серыі. Зараз мы чулі там звароты розных вядомых людзей да, скажем, настаўнікаў, якія ўваходзяць у склад выбарчых камісій, каб яны узгадалі пра сумленне і лічылі сумленна галасы, там, да іншых звароты, там, да міліцыі звароты і гэта так далей. Ось, як вы думаеце, ўсё ж такі, ці можа нешта спрацаваць і што можа спрацаваць, каб людзі, якія правераныя людзі, якія ўваходзяць у камісіі, ці там правераныя людзі ў сілавых структурах пераглядзелі сваё стаўленне да таго, што адбываецца? Не ведаю. У нас каля 7000 камісій ніжэйшага ўзроўню, там от 5 до 15 особаў, і я не ведаю, што мусіць адбыцца. Татьяна Буцневич піша, толькі народ, пакуль народ не перастане баяцца, нічога не будзе. Задумайцеся, каго вы баіцеся. Вы баіцеся аднаго чалавека, які сам вас баіцца. Ці ўсё так проста? І ці проста беларусам пазбавіцца страху? Страх, ён не звонку. Страх, ён у кожным з нас. Да? Кожны з нас чагосьці баіцца. Таму можна заклікаць колькі заўгодна, што хлопцы, дзяўчаты, скончым з гэтым страхам, да? Але ну як пазбыцца часткі самога сябе? Гэта вельмі цяжка. Гэта трэба, каб чалавеку ўжо не было чаго страчваць.
А большасць з беларусаў ёсць чаго страчваць. Хтосьці баіцца, што ён страціць месца працы, гэта больш за ўсё, да? Хтосьці баіцца, што яму не будуць выплачваць пенсіі, ну гэта наогул глупства, таму што не Лукашенко пенсіі выплачвае насамрэч. Хтосьці баіцца, што ён страціць бізнес, да? Там хтосьці больш, хтосьці менш, але баіцца. Таму вось так. Шмат прэтэнзій да выбарчага штабу, да дакладней аб'яднанага штабу. Я да вас вот зараз ўсё ж таки з гэтым пытаннем, таму што ў сябе на аватарцы вы паставілі значок аб'яднанага штаба. І вось прэтэнзій, што вот кажуць яны пра тое, што галоўная перамога, пераможам рэжым, а далей ужо там ужо і пра мову, там і пра ўсё астатняе, і пра праграмы, і пра... Вам гэтага дастаткова? Зменім рэжым, а далей там будзем ужо разбірацца з усім. Ведаеце, калі я буду той пераборлівай нявестай з байкі Крылова, да, якая ўсё перабірала, пасля выйшла з-за кульгавага і гарбатага, да, і старога, дарэчы. Вось. Ну вось зараз будем перабіраць, выказваць свае прэтэнзіі, ну і застанемся з кульгавым, храмым і старым. Ну да, але ўсё ж таки разлічваць на тое, што ўжо падчас гэтай выбарчай кампаніі будзе перамога, рэжым зменіцца, мы там займеем новага прэзідэнта. Ну, конечно, можа быць, так вот, хацелася б такіх зменаў, але слаба верыцца. Расчараванне, наколькі, на ваш погляд, яно можа быць вялікім, асабліва ў тых людзей, якія упершыню зараз падчас гэтай выбарчай кампаніі вырашылі, што давай-ка, да, вот паспрабуем, бо ад нас нешта залежыць, апынулася, што не залежыць, а тут яшчэ і рэпрэсіі могуць быць. Расчараванне і што можа за гэтым далей быць, якія наступствы, такая вось эміграцыя? За гэтым будуць датэрміновыя выбары прэзідэнта Рэспублікі Беларусь, нягледзячы на тое, хто пераможа. Калі пераможа Святлана Ціханаўская, я лічу, што яна стрымае сваё слово. Калі пераможа Александр Лукашенко, у яго не будзе іншага выбару праз год альбо два, ён мусіць сысці і пакінуць пераемніка. Вось. І да гэтага насамрэч нам трэба рыхтавацца, і дзякуй аб'яднанаму штабу за тое, што ён прадэманстраваў галоўнае. Першае, аб'яднацца можна без дурняў, якія змагаюцца толькі за сябе зараз у значнай частцы беларускіх палітычных структураў. Яны мяне чуюць, яны разумеюць, пра каго я кажу. Вось. А па-другое, апроч таго, што яны аб'ядналіся, яны паказалі, што можна сапраўды працаваць і чагосьці дамагчыся. Насамрэч яны дамагліся ўжо шмат чаго. І, дарэчы, тая частка грамадства, пра якую мы казалі вышэй, якая вельмі незадаволеная і расійскамоўнасцю, і тым, што блогер, і тым, што банкір, і тым, што былы лукашыст. Прабачце. І Святлана Ціханаўская пачала размаўляць па-беларуску, і трошкі, але пачала, і Святлана Ціханаўская і ін штаб пачалі казаць пра тое, што суверэнітэт Беларусі не пахісны, і гэтак далей. Хлопцы, дзяўчаты, гэта ўсяго дамагліся вы. І гэта таксама ваша перамога. І скончваем з усёй той глупотай, што вы думаеце, што вы зараз прыйшлі замест вас і нешта тут дамагліся. Разам дамагаемся. Усе разам. Безумоўна, тут я з вами згодны. Талака – гэта даўняя беларуская традыцыя, калі менавіта разам усё робіцца. Але я зачаплюся вот на заканчэнне да вашых слоў пра тое, што год-два і Лукашэнку давядзецца праводзіць новыя пазачарговыя выбары. Адкуль у вас такое перакананне? Паглядзіце, як ён выглядае. Ён выглядае зараз зусім не на 65 год. Ён значна старэйшы. Я калісьці казаў,
Жанчыне столькі год, наколькі яна выглядае, а мужчыне столькі, наколькі ён сябе адчувае. Вось ён зараз адчувае сябе зусім не 65-гадовым бодрым такім дзедам, які яшчэ учора гуляў у хакей. Яму вельмі і вельмі дрэнна. Настолькі дрэнна, што ён мусіў звярнуцца да грамадства. Я тут каранавірусам, ковідам захварэў, дык вы мяне пашкадуйце. Не будзем шкадаваць, Рыгорович, сыходзьце на пенсію. Дзякуй вялікі за выдатную размову, гаспадар Александр. Я нагадаю, што ў нас у гасцях быў палітычны аналітык, паліттэхнолаг Александр Федута. Зміцер Лукашук працаваў для вас у эфіры. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас.